Насамрэч, гэта драўляныя карункі з найтанчэйшай стружкі. Страчанае старажытнае рамяство ў 90-х гадах мінулага стагоддзя адрадзіў гомельскі майстар Уладзімір Цакуноў. Зараз яго справу працягвае творчы сямейны саюз Тацяны і Святланы Дзідкоўскіх. На дваіх 23 гады суаўтарства і шматлікія перамогі, мноства ў рэспубліканскіх фестываляў. Самая папулярная драўніна для твораў – каштан, а самая рэдкая – сумах і крушына. Пры гэтым ніякіх фарбавальнікаў, усе колеры абсалютна натуральныя. Наша техника востребована, мы этим гордимся. Сожская скань – это изюминка и достояние нашего города Гомеля. Это придает особой гордости и за ремесло, и за наш город, и за нашу республику в целом. Данный выставочный проект «Сожская скань» у нас впервые. Уникальная техника белорусского прикладного творчества. То есть эта техника существует только в Беларуси. Она очень похожа на ювелирную скань. Тончайшая древесная стружка выкладывается в ажурные, очень оригинальные узоры, напоминающие ювелирную скань или филигрань. Працэс стварэння неверагодна крапатлівы. На адзін выраб трэба некалькі тыдняў працы. Вытанчаныя шкатулкі і пано сёння захоўваюцца ў прыватных калекцыях па ўсім свеце. Сожская скань – культурны брэнд Гомельшчыны, які не мае аналагаў. Новая выстава – магчымасць дакрануцца да жывой спадчыны, якую ўдалося захаваць літаральна на мяжы знікнення.